Уявіце сабе, выцягнула вас жонка ў бедронку ў гандлёвую нядзелю. Ну, мо акцыя там якая 1+1. Зайшлі вы такія на гадзінку, а выйсці нельга. Выйдзеш за дзверы і задыхнешся, бо паветра няма. Бедронка знаходзіцца на вышыні 400 кіламетраў над паверхняй зямлі. Твой халодны труп праз некаторы час згарыць у атмасферы планеты, і не ўспомніць ніхто, што быў такі Віталік, які любіў жыццё і патрэсці бедронку. Уявілі? Страшна? А вось амерыканскім астранаўтам Бары Уілмару і Суніце Уільямс і ўяўляць не трэба. Канешне, яны не закладнікі гандлёвай нядзелі, не ў краме захраслі, але іх прыгода на 20 хвілін. Давай, выйшлі, прыгода на 20 хвілін. Па выніку расцягнецца больш, чым на паўгады. Гэтыя астранаўты НАСА прыляцелі на міжнародную касмічную станцыю 6 чэрвеня гэтага года. Там павінны былі правесці ўсяго 10 дзён. Але лета мінула, а яны дагэтуль не вярнуліся. Яны дагэтуль на МКС. І пакінуць станцыю толькі ў лютым наступнага года. Бедакі прыляцелі на МКС на эксперыментальным караблі Starliner, які сваімі рукамі зрабіла амерыканская Боинг. Starliner — гэта такая альтэрнатыва савецкім караблям Саюз і Crew Dragon ад SpaceX па дастаўцы астранаўтаў на міжнародную касмічную станцыю. Для Starliner гэта быў трэці па ліку палёт агулам і першы пілатуемы. Па яго выніках НАСА павінна была сертыфікаваць карабель для будучых палётаў да МКС, але пэўна, адбудзецца гэта яшчэ не хутка. У ходзе палёту былі заўважаныя 4 уцечкі гелія з сістэмы кіравання рухавікамі арыентацыі. А падчас фінальнага этапу збліжэння са станцыяй адмовіліся працаваць 5 з 28 рухавікоў арыентацыі, што прывяло да затрымкі стыкоўкі. Бяда ў тым, што астранаўты мусілі вярнуцца на гэтым жа караблі дадому на зямлю, але у каго падымецца рука рызыкнуць жыццём 2 чалавек. Спатрэбіліся дадатковыя праверкі, якія не раз перасоўвалі дату адстыкоўкі Starliner ад МКС. І вось пад канец жніўня канчаткова вызначыліся. Бары Уілмар і Суніта Уільямс вернуцца на зямлю ў лютым 25 года на борце карабля Dragon кампаніі SpaceX. Але праз гэта 2 з 4 членаў экіпажа, якія павінны былі ляцець на МКС з гэтым Драгонам, вымушаны будуць застацца на зямлі. Што тычыцца няўдалага карабля Starliner, то яго паспрабуюць вярнуць на зямлю без экіпажа на аўтапілоце. Гэта можа адбыцца ўжо 6 верасня, пакуль жа карабль прыстыкаваны да міжнароднай касмічнай станцыі і дзіўна сябе паводзіць. Астранаўт Бары Уілмар паведаміў Х'юстану пра дзіўны шум, які даносіцца з пашкоджанага Starlinera. З дынаміка на караблі даносіўся нейкі пульсуючы шум, амаль як пінг гідралакатара. Запіс гэтага гуку, а таксама размову Уілмара з пунктам кіравання перахапіў і распаўсюдзіў метэаролаг з Мічыгана па імені Роб Дейл. Паслухайце толькі, якое страхоцце адбываецца ў вечнай цішы космасу. Нібыта даўно памерлая бабка з кватэры над вамі зноўку ўзялася за старое і спрабуе дадаць фарбаў у сум замагілля. Але, як звычайна, інжынеры-навукоўцы разбурылі ўсю таямнічасць гэтага гуку. Выявілася, што ён стаў вынікам аўдыяканфігурацыі паміж касмічнай станцыяй і Starliner'ам. Аўдыясістэма касмічнай станцыі з'яўляецца складанай, дазваляе злучаць паміж сабой некалькі касмічных караблёў і модуляў, таму часта ўзнікаюць шумы. Ніякага тэхнічнага ўздзеяння на экіпаж ён не аказвае. Выказваю бязмерную падзяку патронам на Патрэоне, якія на дзіва яшчэ не адпісаліся. У тым ліку магнатам, плістачцы, мова.хау, Дмітрую Судніку, хіміку 94. Асабістая падзяка мецэнатам Георгію Пугачову і Віталю Карыпанаву. Кампанія Google заявіла, што выправіла праблему з генератарам відарысаў, убудаваным у нейрасетку Gemini. Калі памятаеце, у адным з відзікаў мы абмяркоўвалі, наколькі цяжка Gemini даецца адлюстроўванне белых людзей. Нейрасетка апынулася занадта паліткарэктнай, настолькі паліткарэктнай, што вікінгаў адлюстроўвала азіятамі, а фашыстаў другой сусветнай цемнаскурымі жанчынамі. Таму яшчэ паўгады таму на фоне скандальнай паліткарэктнасці у Gemini адключылі магчымасць генерацыі відарысаў.
Увесь гэты час яе наладжвалі, каб ніводзін чалавек больш не пакрыўдзіўся. З Image Gen 3 мы зрабілі значны прагрэс у паляпшэнні карыстальніцкага досведу пры генерацыі выяваў людзей. Чытаем мы ў блогу Google. Сервіс не будзе адлюстроўваць фотарэалістычныя выявы грамадскіх дзеячаў, непаўналетніх або выявы гвалту. Кампанія нагадала карыстальнікам, што нягледзячы на паляпшэнні, яе тэхналогія ўсё роўна можа рабіць памылкі і будзе іх рабіць, як любая іншая нейрасетка, бо гэта закладзена ў іх прыродзе. Прапампаваны Т9 не можа стаць штучным інтэлектам, а вось Т1000, пэўна, можа. Але я спадзяюся, што да яго яшчэ далёка. Але ўсё гэта не важна, цяперашні штучны інтэлект запраграмаваны на самазнішчэнне. Чарговы раз гэта дэманструе новае навуковае даследаванне. З часоў першай версіі чата ГПТ, якая ўзрушыла ўвесь свет, у інтэрнэце з'явілася безліч тэкстаў, ці напісаных непасрэдна нейрасеткай цалкам, ці напісаных з яе дапамогай. Сэм Альтман, выканаўчы дырэктар OpenAI, напісаў у лютым, што кампанія генеруе каля 100 мільярдаў слоў у дзень. Колькі з гэтага трапляе ў сеціва, можна толькі здагадвацца. І гэта нясе вялікую пагрозу фірмам, якія займаюцца генератыўнымі нейрамадэлямі. Каб іх навучыць, трэба ім штосьці скарміць. У карыта абавязкова патрапіць ужо перапрацаваны той жа ці іншай мадэллю тэкст. І чым больш такіх тэкстаў, чым больш цыклаў навучання на тэкстах з прымесю штучнасці, тым хутчэй нейрамадэлі будуць дэградзіраваць. Вось частка датасету з 60 000 рукапісных лічбаў. Вось як выглядае выдача нейрамадэлі, навучанай на гэтым датасеце. Калі ў наступным пакаленні навучаць нейрамадэль на тым, што было згенеравана раней, то праз 20 пакаленняў гэта вырадзіцца ў штосьці нечытаемае. На 30-м пакаленні ўсе лічбы будуць аднолькавай незразумелай формы. Гэты прыклад пагаршэння магчымасцяў нейрасеткі прадэманстравалі навукоўцы з Брытаніі і Канады ў журнале Nature. Прыклад, калі даныя для навучання цалкам генеруюцца папярэднім пакаленнем нейрамадэлі. Калі б толькі некаторыя даныя трэніровак ствараліся штучным інтэлектам, падзенне было б больш павольным або больш незаўважным. Але гэта ўсё роўна адбудзецца, калі толькі сінтэтычныя даныя не будуць дапоўнены мноствам новых рэальных даных. Мноствам новых рэальных. Аналагічную сітуацыю назіраем і з генерацыяй тэкстаў, і з генерацыяй відарысаў твараў, якія вырадзіліся ўжо на 4-м пакаленні. Старая прымаўка нібыта для гэтага і была прыдуманая. Смецце ўваходзіць, смецце выходзіць. Жыццёва важна, каб чалавек не страціў навыкі крытычнага мыслення і пошуку, інакш праз 50 гадоў сапраўднай інфармацыі не застанецца. Шырока вядомаму ў коле космаэнтузіастаў сігналу, які атрымаў назву «Вау», магчыма знойдзенае тлумачэнне. У 1977 годзе астраном Джэры Эман быў шакаваны, выявіўшы, што ўначы радыятэлескоп «Вялікае вуха» ў Агае зафіксаваў надзвычай інтэнсіўную і вузкачастотную радыёперадачу з космасу, якая доўжылася не менш за 72 секунды. У друкаванай справаздачы з данымі Эхман абвёў ярка-чырвонымі чарніламі серыі літар і лічбаў, якія прадстаўлялі гэты сігнал, і напісаў на палях вядомае цяпер слова «Вау». Яго здзівіла інтэнсіўнасць сігналу і вельмі спецыфічная частата, што магло сведчыць пра ненатуральнае паходжанне з'явы. Не дзіва, што многія людзі меркавалі, што гэты сігнал быў паведамленнем ад інапланецян, але, на жаль, ён больш ніколі не паўтараўся. З той пары тлумачыць паходжанне сігналу спрабавалі па-рознаму і з навуковага пункту гледжання, і карыстаючыся эзатэрычным рыштункам. Цяперка 3 астраномы вылучылі новую прычыну вядомага радыёсігналу, і гэта, на жаль, не іншапланецяне. За апошнія дзесяцігоддзі мы нашмат больш даведаліся пра тое, які можа быць сусвет і якія цікавосткі ў ім хаваюцца. Назапасілі больш ведаў і назіранняў. Астраномы мяркуюць, што моцная крыніца энергіі, такая як успышка ад звышнамагнічанай, надзвычай шчыльнай зоркі, званай магнітарам, магла ударыць у газавае воблака вадароду і прымусіць яго запалаць ярчэй.
А з вадароднага воблака ў сваю чаргу мог стрэліць лазерны праменчык проста ў наш бок. Частота вау-сігнала была якраз вельмі падобнай да той, што натуральна выпраменьваецца атамамі вадароду. Астраномы прааналізавалі архіўныя даныя, сабраныя былой абсерваторыяй Арэсіба ў Пуэрта-Рыка. Яны выявілі, што ў перыяд з лютага па май 2020 года абсерваторыя зафіксавала некалькі выпадкаў радыеактыўнасці, падобныя на таямнічы сігнал 1977 года. Размяшчэнне гэтых сігналаў адпавядала месцам халодных вадародных аблокаў у космасе. Сігналы былі больш цьмяныя, чым загадкавы вау, але гэта магло быць звязана з тым, што іх актыўнасць была справакавана не магнітарам, а чымсьці больш лагодным. Гэта чарговая гіпотэза, якая тлумачыць вау-сігнал сапраўды рэдкім у маштабе сусвета збегам акалічнасцяў. Таму не ўсе астраномы гатовыя безумоўна падтрымаць гэтую ідэю. Для яе спраўджвання патрэбны надзвычай далікатны і спецыфічны набор фізічных умоў. Але і вау-сігнал не сказаць, каб быў чымсьці звычайным для нашых радыёслухавак. На мінулым тыдні даследчыкі з Google і універсітэта Тель-Авіва прадставілі незвычайны гульнявы рухавік. Ён умее самастойна генерировать у рэжыме рэальнага часу геймплей арыгінальнай гульні Doom. І ў прынцыпе гэта ўсё. Нейрасетка Game Engine навучана на бясконцай колькасці гульнявых сесій у Doom. Спачатку навукоўцы навучылі адную нейрасетку гуляць у Doom, а потым з яе дапамогай нагенерылі вялікую колькасць геймплейных даных для навучання. У рэжыме рэальнага часу з дапамогай тэхнікі генерацыі відарысаў, пазычанай у другой папулярнай нейрасеткі Stable Diffusion, гэты Doom-рухавік галюцыніруе гульню. Game Engine можа ствараць новыя кадры гульнявога працэсу Doom з хуткасцю больш за 20 кадраў у секунду. Пры гэтым выкарыстоўваючы адзіны тэнзарны працэсар, які аптымізаваны для задач машыннага навучання. Нейрамадэль кіруецца гульцом праз звычайныя інпуты і ў той жа час прадказвае наступны гульнявы стан у параўнанні з папярэднімі. Зразумела ж, ідэальна галюцыніраваць не атрымоўваецца. Плямы і розныя артефакты можна сустрэць паўсюль на экране. Важна адзначыць, што ў той жа час, як Game Engine уяўляе сабой прыкметны крок наперад у вельмі новай і эксперыментальнай вобласці, ён мае значныя хібы і абмежаванні. Самае вялікае з іх заключаецца ў тым, што даследчыкі засяродзіліся на адной гульні, якая ўжо існуе. Яно і зразумела, бо мадэль у аснове нейрасеткі не ўмее генерировать штосьці сапраўды новае, а імітуе тое, што ўжо бачыла. Да таго ж рухавік трымае ў памяці толькі 3 апошнія секунды геймплея, а таму не мае ведаў пра тое, якім быў стан гульні да таго моманту і папросту пачынае галюцыніраваць яшчэ сур'ёзней. Даследчыкі мяркуюць, што з дапамогай гэтай тэхнікі новыя відэагульні будуць стварацца праз тэкставыя апісанні або прыклады малюнкаў, а не праз праграмаванне. І людзі змогуць пераўтвараць набор нерухомых малюнкаў у новы гульнявы ўзровень або персанажа для існуючай гульні, заснаванай выключна на прыкладах, а не на навыках кадавання. Гэта сапраўды цікавая тэхнадэмка, але ім спатрэбіцца сапраўды велізарны скачок ад цяперашняга стану да разваг пра будучыню. Гэта, па сутнасці, рэпрадукцыя таго, што робіць гульнявы рухавік, які ўжо быў запраграмаваны. Нейрасетка толькі стварае ілюзію ведаў пра патроны, пра здароўе, пра пашкоджанне ад кіслаты, актыўна галюцыніруе, і я не бачу, якім чынам ад гэтых галюцынацый можна пазбавіцца, калі яны проста закладзены ў самой натуры нейрасеткі. Ужо ў бліжэйшы панядзелак 9 верасня кампанія Apple правядзе прэзентацыю новага пакалення iPhone. Гэтым разам кампанія моцна засяродзіцца на інтэграцыі штучнага інтэлекта ў сваіх навінках. У дадатак могуць паказаць новыя гадзіннікі і Bluetooth-навушнікі AirPods. Прэзентацыя завецца It's Glow Time, што, верагодна, адносіцца да эфекта свячэння, які з'яўляецца па краях экрану айфона
пры актывацыі Siri у апошніх бета-версіях iOS 18. Відзік будзе стрыміць гэтую прэзентацыю, але так як на YouTube Apple баніць за рэстрымы сваіх прэзентацый, то трансляцыю паспрабуем зладзіць на нашым Твічы ці у Telegram-канале. Абавязкова на іх падпісвайцеся, каб сачыць за анонсамі стрымоў і выхадам новых відэаролікаў. Усе спасылкі у апісанні пад відэа. Вялікі дзякуй за прагляд, да сустрэчы ў панядзелак.